шырока, калі ласка. У любімай мове роднай наскай, ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята, калі ласка ў хату, не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня заскварчыць у печы, ды і чарка бліснула дарэчы. Бульба, смажаніна і каўбаска, пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне, калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем мы прыгожа, все з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з нябёс размова, калі ласка, цёплы дождж вясновы, і не вельмі буйны, і не рэдкі, на сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады і кветкі. Калі ласка, наш зварот бясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу, калі ласка, сонца, выйдзі з хмары, радасцю аблашчы нашы твары, ты ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы, шчырыя і ветлівыя словы.